Беларускага нацыянальнага кангрэсу. Патрабаванні гэтай рэзалюцыі таксама цалкам мірныя. Яны ўсе скіраваныя на мірныя змены ў нашай краіне, на палітычныя і эканамічныя рэформы, а найперш на свабодныя справядлівыя выбары. Мы патрабуем вярнуць уладу народу праз свабодныя справядлівыя выбары. Вось наше найпершае патрабаванне, яким сканчаецца тэкст сённяшняй рэзалюцыі і які я прапаную вам усім на гэтым сходзе прыняць. А тым, каго сёння з намі нямашака, падпісацца пад гэтай рэзалюцыяй у электронным выглядзе. Хто за тое, каб прыняць рэзалюцыю схода сённяшняга першамайскага нашага, прашу галасаваць. Хто за тое, падняць руку. Одноголосно резолюция сходу приймається. Дякую ще раз. Живе Білорусь! Живе!